ты говоришь, не одразу стало професійним, яно і зараз так собі професійний футбол у Беларусі, да? Як Лукашенко сказав, що нельга так шмат платить, так він і скатився, походу. Но перший матч, насколько я пам'ятаю, був у 18-м году у Орші. Так, это про якие заховались известки. Да. А вот телеграмма 24-го года на 29-й сторонце, зверните увагу, тут амаль на кожнай сторонце ёсць каляровыя ілюстрацыі, больш за тое, некаторыя з іх прям спецыяльна каляраваліся са старых фотаздымкаў, некаторыя фотаздымкі спецыяльна аднаўляліся. І вот 24-й год на станцию Орша идет телеграмма. По желанию футбольной команды Совет физической культуры у душках не сборная приглашает на товарищеский матч команду клуба «Красный железнодорожник» имени Воровского на воскресенье 26 октября сего года. Самая любимая моя часть этой телеграммы. Ввиду начала бюджетного года и полного отсутствия средств, расходов как по приезду, так и по содержанию команды «Витебск» принять не сможет. Встречаем 25.10 сего года на вокзале. Это вот один из первых матчей, задокументованные в такой вот телеграмме. Футболисты не отримали заробки? Ні, безумовно, тоді у той час вони не просто не отримали заробки, вони часто призначалися гэтыя гульні зусім загадзя. Не было сталага календара, які цяпер ёсць. Ёсць календар спаборніцтваў, ёсць першынство Беларусі у розных лігах, і гульцы ведаюць, што сёння, напрыклад, травень ці чэрвень, добра, сёння 1 чэрвеня, сёння чэрвень, і яны ведаюць, якія гульні будуць у кастрычніку, у лістападзе да самага канца сезону. На той момант з таварыскіх гульняў складалася в асноўным практыка гульцоў, і, адпаведна, ніхто не ведаў такой, на все 100% никто не был упевнений, с кем они будут гулять там праз месяц. Это было зусім цьмяна. Была уже лига у Витебску на той момент створена, але и там были незразумелости, неузгодненности вокруг полев, где будут проводиться гульни. Это менавіта было часто поле, некая площа, покрыццё не заўсёды было з травы. То бок заўсёды паўставалі нейкія дадатковыя пытанні, і таму гэтая тэлеграма гэта добры адбітак таго часу. Гэта адлюстраванне таго часу, што агулам адбывалася, якім чынам ладзіліся гэтыя гульні. Што часта гэта было не сказаць, што зусім не запланавана, бо каманды былі гульцы, былі арганізатары, але яны не ведалі, дзе сустрэнуцца, яны не ведалі, ці будуць нейкія грошы на харчаванне, ці дзе яны размесцяць гульцоў прыезджай каманды, было незразумела. Акрамя таго, і чыгунка працавала зусім іншым чынам, не было такой рэгулярнасці ў тых цягніках. Ну вот, якраз таки про бытовуху и хотел задать питание. Я не помню, у тебя описано это в книге, но ты мне не это рассказывал. Вот такая вот телеграмма пришла в Оршу з Витебска. Ребята, давайте сгуляем, грошей нема, але мы гарантуем, что вас сустрэнем за день до матча. И сегодняшние футболисты, это миллионеры, ну не в Беларуси, конечно, да, но это миллионеры, яких возят на автобусах, а может быть чартерные рейсы заказывают. А вот тады футболисты з Орши, як яны едуць у Витебск? Яны ехалі выключна чыгункай. На балазе ў Оршы яна працавала, і Орша гэта быў ўжо на той момант буйны цэнтр, які зрэшты і развіваўся, моцна вельмі рос у шырыню, і вось гэты рост у шыркі адбываўся дзякуючы чыгунцы, дзякуючы таму, што, хаця на той момант аршанская чыгунка гэта быў асобны станцыйны пасёлак, гэта не была частка места, і дагэтуль па Оршы, па ландшафце Оршы, па мапе Оршы можна здагадацца, што гэта быў іншы пасёлак, но затым раён іншы, бо чыгуначны вакзал знаходзіцца, ён месціцца зусім не ў цэнтры Оршы, далёка ад цэнтру. Адпаведна, людзі ехалі так, людзі ехалі чыгункай у звычайных вагонах, на звычайных месцах, не было ніякага такога панятку, што некая там пляцкарта, людзі едуць і ў камфортных нейкіх умовах, але зрэшты гэтыя умовы, якім чынам выпраўляліся ў дарогу гульцы, гэта таксама паказвала і на наступны календар спаборніцтваў, бо яны не гулялі ў далёкіх краёх нейкіх. Яны гулялі, вось пераважна гэтыя таварыскія гульні адбываліся Магілёў, Вітебск,
нешта блізкае, нешта тое, куды можна даехаць, дабрацца хуткім чынам за дзень. Там не было таких поездок, как теперь люди, команды ездить там. Та самая наша команда едет теперь на інший край Беларуси. Тогда на той момент это были редкие выпадки, когда на край Беларуси отправлялись, так отправлялись уже на турнир целый, в шерагу. Першие белорусские шпулякоўцы, кімі были это селяне, вайскоўцы, звычайныя рабочие. Як это адбывалася? У прыватнасці ў Оршах это былі станцыйныя рабочыя розныя, тыя, якія ўвогуле пры чыгунцы працавалі, але там пры чыгунцы процьма розных справаў, працаў. Гэта былі у тым ліку супрацоўнікі там яшчэ, напэўна, расійскай паліцыі, ну, тагачаснай імперскай. Это розныя прафесіі, просто рабочыя, это і сантэхнікі, хто заўгодна быў. І яны вучыліся іхныя універсітэты, так бы мовіць, у ножным шпурляку, паходзілі просто з двара. Яны просто з двара пачыналі, і трэнеры такім чынам адбіралі гульцоў, таксама яны хадзілі. Гэта працягвалася, гэта не толькі гаворка пра 10-20-е гады 20-го стагоддзя, гэта таксама было і 50-е, 60-е гады. Перспектыўныя гульцоў, якія маглі нешта паказаць, якія былі фізічна здольнымі, здатнымі на нейкія яшчэ моманты, ну, паказваць майстэрства маглі і былі фізічна яшчэ здатныя да таго, яны выбіраліся трэнерамі проста з двароў, бо яшчэ не было такіх сталых школаў, яны пачалі толькі закладацца недзе там у 60-е гады і не заўсёды давалі гульцоў. Што цікава, з маёй практыкі размоваў з ветэранамі аршанскага ножнага шпурляку вынікае тое, што шэраг гульцоў нават складу 1971 году, калі старт дайшоў да фіналу Кубку БССР, гэта па сёння найвышэйшае наше дасягненне. На той момант большасць гульцоў гэтага складу гэта былі выпускнікі двароў, па сутнасці яны не хадзілі нават у аршанскую дзіцячую юнацкую спартовую школу. Не за плечима многіх гэтага не было, але гэта не замінала дасягнуць узроўню у першынстве БССР такога. Вось ты цікавішся гісторыяй футбола, наколькі па маіх звестках, як футбол увогуле 19 стагоддзя у Англіі падасобіўся ў асобны спорт. Гулялі, ці правда гэта, што гулялі адзін матч па правілам рэгбі, а другі па правілам дріблінга нагамі? Было вельмі по-рознаму. Было тое, што па сутнасці мы павінны гаварыць пра тое, што рэгбі і ножны шпурляк гэта адзін і той жа корань. Яно вырасла все з адных правілаў, з адных падыходаў, толькі частка людзей вырашыла, што мы гуляем рукамі, а частка, як гаворыць легенда, якая ўжо крыху знепраўджаная, пра Уільяма Веба Эліса, якога лічаць заснавальнікам рэгбі, але ён такім не ёсць, дакладней ён не ёсць адзіным чалавекам, які спрачыніўся да гэтага. Ён схапіў шпурляк у рукі і пабег з ім, а іншыя сталі гаварыць: мы дамаўляліся гуляць толькі нагамі, што ты робіш? А он кажа: не, а мы будзем, гэта будзе рэгбі. І гэта адбывалася ў рэгбі у мястэчку, адпаведна адтуль назва гэтага віду спорту. І адтуль пайшло размежаванне. Футбол, мы гуляем футбол, а вы гуляеце рэгбі. Адпаведна, гэта розніца. І было так, што не было ўнармаваных правілаў. Правілы былі шэфілдскія, і правілы былі свае ў Лізе Мідленду, у Ланкашыры былі свае правілы, і яны істотна часта адрозніваліся, бо паводле некаторых правілаў можна было атакаваць брамніка у ягонай пляцоўцы, там непасрэдна перад брамай. Брамніку можна было гуляць да пары, нават да пачатку 20-го стагоддзя можна было гуляць рукамі на сваёй палове поля, не толькі у карнай пляцоўцы, а на сваёй палове поля. Гэта проста зараз немагчыма сабе ўявіць, а тады гэта была норма для пэўных правілаў, не для ўсіх. У некаторых лігах ужо не гулялі такім чынам. Таму была разбежка, вельмі вялікая разбежыца ў правілах, і не было такой унармаванасці, якая бы дазваляла нам нават сёння сказаць, што ёсць адзіныя правілы. Хаця нават сёння ёсць свае пытанні да выкарыстання вар таго самага, ёсць у пэўных лігах ёсць, у пэўных лігах няма.